навошта нам робот? Як навошта? Ён будзе за нас усё рабіць. Вось ты прыбірацца любіш? Не. Вось. А ён будзе за нас прыбірацца і посуд мыць. І ўвогуле ўсё такое. І думаеш, він його ўжо збудаваў? Канешне, а што там рабіць? Я б сам збудаваў. Але ж ты знаеш, я не механік, я больш па тэорыі. Пін! Пін! Спіть мо! Пін, давай починайся. Нікого нема. Куди ж я знік? Дивне гэты Пін, вось як прийдеш к йому до хати, увесь час ён кудись зникає. Слухай, Крош, пойдзем адсюль. Нешта тут... Крош? Крош? А! Пін знік. Что это? Зразумела. Что зразумела? Асабіста мяне нічога не зразумела. Піна викралі. Ви марсіяни. А! Ратуйся! Марсіяне! Ну, давай, луноход, подиходь. Зараз ти зрозумієш, що таке трусодень. Крош, гэта я, Пін, на тюлей. Пі-пі-пі-пі. Я думав, що це марсіяни, як той, що бегає у тебе по двори. Найн, гэта механічны няня, якога я зрабіў для цябе. Але ён атрымаўся занадта няня, занадта клапатлівы, агрэсіўна клапатлівы. Можаш яго забіраць, а я пакуль тут хавацца. Не, отпустите, не хочу, не трэба. Гэта вожик. Вожик? Не, отпустите, не хочу, не трэба. Не хочу, не трэба, ратуйте, дапамажыце, Крош. Вожика трэба ратаваць. Баюся, ён доўга не вытрымае. Я, так бы мовіць, дарос, у меня не патрэбны пялюшкі. Эй, железная пужила, не хочешь и про меня поклопотиться? Kuckuck, mein Leben, komm zu mir. Да поможите! Данкішон. Крутимо її, га?
Мы пропали. Батарейка кончыўся. О, І больш не ўключай, занянчыць. я б таких нянь на гвозды разбирал бы. Божик, я тут подумала, навошта нам увогуле робот? Хіба мы не можам самі ўсё зрабіць? Канешне можам, а то ад гэтага жалеза больш клопату, чым карысці. Заўсёды батарэйкі мяняць. А калі яго, так бы мовіць, заглючыць, тады... Не зразумееш, чым усё скончыцца. Добра тое, што добра канчацца.